Зефір, зялёны гарошак, каўбасы, тэкстыль. Гэтай прадукцыяй прадпрыемства Магілёўшчыны зацікавіліся ў Злучаных Штатах Амерыкі і Канадзе. Партнёраў для экспарту дапамагло чакаць Магілёўскае аддзяленне Беларускай гандлёва-прамысловай палаты. У Магілёўскім аддзяленні гандлёва-прамысловай палаты ўдакладнілі, сёлета падпісана каля 60 пагадненняў з калегамі шэрагу краін дзеля рэалізацыі прадукцыі на экспарт. Асабліва паспяховыя перамовы праведзены сусветна вядомай кампаніяй ЗША. Данная кампанія на 40 тысяч магазінаў мае не толькі ў США, но і ў Еўропі, і ў Канадзе. Ту прадукцыю, которая производзіцца ў Беларусі, и действительно, продукция качественная, это не только продовольственная, но и тот же самый текстиль, она имеет место быть и может быть выставлена на рынке Соединенных Штатов и в Канаде. Зефир, консервы с гародниной, горелка, колбасы предприемства Могилевшины давно ведают за мяжой, просто поширяются рынки сбыта у Тымлику и по территории США. Татьяна Сергеевич, Виталий Вопсев, новини региона.